Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ і я, Ірына Габруковіч. У эфіры навіны «Час мясцовы». Сёння ў выпуску. Каб ніхто не застаўся без увагі, навагодняя дабрачынная акцыя «Нашы дзеці» стартавала сёння ў Беларусі. Дыялогавыя пляцоўкі, квесты, спартыўныя старты. Мерапрыемствы ў маладзечні аб'ядналі маладых спецыялістаў з усяго раёна. Колькі каштуе галоўны сімвал Новага года? З 20 снежня ў Маладзечанскім раёне распачынаюць работу ёлачныя кірмашы. Па выніках студзеня-кастрычніка эканоміка Беларусі дэманструе стабільнасць. Тэмп росту валавога ўнутранага прадукту склаў 104%. Выконваюцца з перавышэннем 4 з 5 найважнейшых паказчыкаў макраэканамічнага развіцця. Узровень інфляцыі, рост валавога ўнутранага прадукту, інвестыцый, рэальных даходаў насельніцтва. Нягледзячы на складаную сітуацыю на асноўных рынках збыту і санкцыйны ціск, прамысловасць Беларусі ў кастрычніку змагла паскорыць штомесячную дынаміку. За студзень-верасень індекс прамысловай вытворчасці склаў больш за 106%. Аб'ём вытворчасці прадукцыі сельскай гаспадаркі ў студзені-кастрычніку павялічыўся на 3%. Сабраны рэкордны ўраджай масласемян рапсу. Намалочана 1 мільён 100 тысяч тонн пры сярэдняй ураджайнасці 28 цэнтнераў з гектара. У студзені-кастрычніку ў рэспубліцы уведзена ў эксплуатацыю амаль 3 мільёны квадратных метраў жылля. За 10 месяцаў гэтага года тэмп росту інвестыцый у асноўны капітал склаў амаль 109%, што вышэй планавага задання. У Мінскай вобласці гэты паказчык склаў 113%. Таксама з пачатку года ў рэспубліцы завершана рэалізацыя 96 інвестыцыйных праектаў са стварэннем больш за 2000 рабочых месцаў. Каб ніхто не застаўся без увагі, навагодняя дабрачынная акцыя «Нашы дзеці» стартавала сёння ў Беларусі. Яе задача прыцягнуць увагу да праблем дзяцінства, аказаць дапамогу і падтрымку найменш абароненым катэгорыям дзяцей, якія маюць патрэбу ў асаблівым клопаце і ўвазе з боку дзяржавы і грамадства, а таксама адзначыць тых, хто дасягнуў высокіх вынікаў у вучобе, грамадскай, спартыўнай, культурнай дзейнасці, каб у кожнага дзіцяці быў святочны настрой, расказалі ў Міністэрстве адукацыі. Вышэйшыя службовыя асобы дзяржавы, кіраўнікі арганізацый, грамадскіх аб'яднанняў наведаюць больш за 130 устаноў, сярод якіх арганізацыі аховы здароўя, адукацыі, цэнтры карэкцыйна-развіваючага навучання і рэабілітацыі, дзіцячыя дамы сямейнага тыпу. У Мінскай вобласці акцыя стартавала ў Стаўбцоўскім раёне, дзе прайшоў інклюзіўны фестываль творчасці «Запалі сваю зорку». А ў Маладзечні адкрыццё акцыі «Нашы дзеці» прайшло на базе гімназіі каледжа мастацтваў. В рамках данной акции пройдут утренники, новогодние мероприятия во всех учреждениях образования и учреждениях культуры. Будет охвачено порядка 7 тысяч детей. Данная акция дает возможность государственным органам, общественным объединениям оказать конкретную помощь детям, которые в этом нуждаются. Будут посещены интернатные учреждения, детские дома семейного типа, приемные опекунские семьи, также детские больницы. У Беларусі актыўна рэалізуецца праект «Здаровыя гарады і пасёлкі». Яго мэта – стварэнне населеных пунктаў, у якіх жыхары адказна ставяцца да ўласнага здароўя, дзе маюцца ўмовы для яго захавання і ўмацавання. У Маладзечні праект рэалізуецца з 2019 года. У горадзе з'явіліся новыя воркаут-пляцоўкі, веладарожкі, устаноўлены вулічныя трэнажоры, дзе любы жадаючы можа ў зручны час прыйсці і займацца спортам. Ход рэалізацыі праекта ў Маладзечні абмеркавалі падчас пасяджэння рабочай групы. Здароўе – гэта не толькі адсутнасць хвароб, але і гарманічнае развіццё чалавека. Таму для паспяховай рэалізацыі праекта неабходны ўдзел розных ведамстваў. Узаемадзеянне ў такіх сферах, як ахова здароўя, сацыяльнае забеспячэнне, ахова навакольнага асяроддзя, адукацыя, эканоміка, жыллёва-камунальная гаспадарка, спорт, бяспека, транспарт. Агульная задача – стварэнне камфортнага і здароўязберагальнага асяроддзя для жыцця. У прыярытэце матываваць людзей адмовіцца ад курэння і спажывання алкаголю, знізіць захворванні і заўчасную смяротнасць, стварыць умовы для фізічнай актыўнасці, забяспечыць якаснымі прадуктамі харчавання, азеляніць тэрыторыі і іншае. А галоўнае – павышэнне ўзроўню ведаў насельніцтва і адказнасці, разуменне, што ўласнае здароўе – гэта галоўная каштоўнасць. Это не просто про здоровье, не просто медицина, а это благоустроенные территории, зоны рекреации, уютные жилые
площадки рядом с жилыми домами, тротуары, пешеходные дорожки. Это тактильная плитка, которая устраивается на тротуарах, это пониженные бордюры. То есть это все благоустройство всего населенного пункта, здоровье-сберегающая среда, которая позволяет сохранять здоровье населения. У Маладзечні завяршыўся тыдзень маладога спецыяліста. Розныя мерапрыемствы ў яго рамках аб'ядналі прадстаўнікоў самых розных прафесій, якія толькі пачынаюць свой працоўны шлях. У Палацы культуры Маладзечна адбыўся маладзёжны квест, удзел у якім прынялі больш за 50 маладых спецыялістаў з розных арганізацый і прадпрыемстваў горада і раёна. Удзельнікі падзяліліся на каманды, вызначыліся з назвамі і дэвізамі і адправіліся ў займальнае падарожжа па розных лакацыях. Музычны квіз, танцавальная пляцоўка, станцыя вядучых, арт-прастора, спартыўная эстафета. Моладзь актыўна пераадольвала ўсе этапы. Па выніках квеста падарункі атрымалі ўсе удзельнікі. Таксама вызначыліся каманды, якія сталі лепшымі. Галоўнае не перамога, а ўдзел, неаднаразова падкрэслівала моладзь. Для маладых спецыялістаў такая сустрэча дае магчымасць пазнаёміцца і знайсці новых сяброў. Работаю инженером-конструктором. Работа, честно, нравится. Мне, чтобы предприятие я знал уже давно, так как мой отец там работал. Поэтому предприятие уже знал давно, и коллектив я знал нормально, и сам по факту коллектив, как оказалось, знала, потому что я собирался прийти. Молодых, таких как я, по факту вот пару штук, вот молодых именно. А так коллектив встретил очень тепло, приятно, помогает в различных вопросах, если вдруг они у меня возникают. Яшчэ адной падзеяй у рамках тыдня маладога спецыяліста стала спартыўнае мерапрыемства «Навагоднія старты». Яно прайшло на базе спартыўна-забаўляльнага цэнтра. Для маладых спецыялістаў арганізатары падрыхтавалі розныя этапы эстафеты, дзе кожнаму удзельніку трэба было праявіць свой спрыт, хуткасць і фізічную падрыхтоўку. Зрабіць здаровы лад жыцця папулярным сярод моладзі і з карысцю правесці час – галоўныя задачы такога турніру. Очень нравится из-за того, что мы довольно веселые. Мы развлекаем себя сами, но и здесь тоже очень приятные люди, все очень хорошие. Удалось с кем-то, может, познакомиться? Ну, со всеми удалось познакомиться, по именам мы, конечно, не знаем, но очень классные ребята, очень такие дружелюбные все, и, кажется, мы первый раз встретились, но друг другу помогаем и болеем друг за друга. Па заканчэнні турніру ніхто не застаўся без прыемных падарункаў, а каманды-прызёры атрымалі заслужаныя дыпломы. Штогод ва ўстановы аховы здароўя Маладзечанскага раёна прыходзяць маладыя спецыялісты, але праблема дэфіцыту кадраў па тых ці іншых спецыяльнасцях перыядычна пра сябе нагадвае. Як адзін з варыянтаў вырашэння пытання – мэтавае паступленне выпускнікоў у каледжы і універсітэты медыцынскага профілю. Новыя кадры, вырашчаныя са сваіх ураджэнцаў, не выключана застануцца пасля абавязковай адпрацоўкі працягваць сваю дзейнасць на малой радзіме. Таксама шмат залежыць і ад таго, як у калектыве сустрэнуць учарашніх студэнтаў. Якія бонусы прадставіць маладым урачам і медсёстрам, асабліва ў сельскай мясцовасці. Тут сваё слово павінны сказаць і прафсаюзы ў тандэме з наймальнікамі. Мы сейчас в рамках колл-договоров вносим все возможные льготы и бонусы для молодежи. Это и закрепление за ними жилья, предоставление им жилья, это и общежитие, и арендное жилье. Конечно же, возмещение, компенсация за съемное жилье, если нет возможности предоставить им жилье. Конечно же, это и возможность раскрытия их творческих потенциалов. Это занятие их хобби, увлечения. Потому что, кроме того, что качественно оказывать медицинскую помощь, конечно, человек должен заниматься еще своим любимым делом. Конечно же, большое внимание уделяется охране труда. Это рабочее место, комфортное, условия труда в рамках оргтехники. Закупается современное медицинское оборудование для того, чтобы молодым специалистам было работать на новом современном оборудовании. Конечно же, это все сказывается на качестве медицинской помощи. Конечно же, это и морально-психологическая обстановка в коллективе, индивидуальная работа в рамках наставничества. З 20 снежня ў Маладзечанскім раёне распачынаюць работу ёлачныя кірмашы. Гандлёвыя кропкі будуць размешчаны ў 5 лясніцтвах і ў некаторых раёнах горада. У параўнанні з годам мінулым цэны на лясных прыгажунь практычна не змяніліся. Навагодняе дрэва вышынёй да 2 метраў каштуе 15 рублёў, вышынёй да 3 метраў – 20.
Таксама можна будзе набыць і сосны, і жывыя зялёныя букеты з галінак. Знойдуць свайго пакупніка дрэвы ў катках. Сёлета спажыўцам работнікі маладзечанскага лясгаса плануюць рэалізаваць 3500 дрэў. У перадкалядныя і пераднавагоднія дні будуць праводзіцца рэйды з мэтай выяўлення тых грамадзян, якія вырашаць набыць калючы сімвал зімовых святаў самавольна. У гэтыя дні сіноптыкі абяцаюць беларусам снег, мокры снег з дажджом, на асобых участках дарог захаваецца галалёдзіца. На большай частцы тэрыторыі моцны парывісты вецер. У такіх умовах супрацоўнікі ДАІ рэкамендуюць кіроўцам быць вельмі уважлівымі. З асаблівай асцярожнасцю неабходна праязджаць адкрытыя ўчасткі мясцовасці, масты, пуцеправоды, закруглення дарогі. Не пакідайце аўто паблізу дрэў, апор ліній электраперадач, старых будынкаў, рэкламных шчытоў. Пешаходам рэкамендуецца ісці і чакаць пераходу дарогі далей ад краю праезнай часткі. Не закрываць сабе агляд капюшонам, не карыстацца навушнікамі. Не варта хавацца ад моцнага ветру каля сцен дамоў, бо з дахаў магчыма падзенне наледзі і мокрага снегу. У цёмны час сутак абавязкова пазначайце сябе святлоадбівальнымі элементамі. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Вы можете сачыць за выпускамі навін на нашым сайце tvs.by, YouTube-канале, у сацыяльных сетках УКонтакце, Аднакласнікі, Інстаграм, у тэлеграм-канале МКТБ. А я з вамі развітваюся. Усяго добрага і да хуткай сустрэчы!